Добрый дзень! Вы слухаеце падкаст з серыі «Зялёныя вектары развіцця», у якім мы гаворым пра сучасны бізнес і ўплыў кліматычных фактараў на яго развіццё. Сёння мы пагаворым пра сферу, якая традыцыйна асацыюецца са свабодай, падарожжамі, марскімі прыгодамі, пра яхтавы турызм. Але наколькі гэты від адпачынку сапраўды можна лічыць экалагічным? Якія выклікі сёння ставяць перад галіной зменення клімату, новыя экалагічныя патрабаванні і чаканні саміх падарожнікаў? Дзе праходзіць мяжа паміж камфортам, развіццём турыстычнай інфраструктуры і захаваннем марскіх экасістэм? І якім стане яхтавы турызм праз 10 гадоў? Пра ўсё гэта мы пагаворым з нашай госцяй, прадпрымальніцай, экспертам у сферы яхтавага турызму Александрай Мамаевай. Добрый дзень, Александра. Дзякуй, што знайшлі час далучыцца да нашай размовы. І першае пытанне такое. У чым заключаецца спецыфіка яхтавага турызму з пункту гледжання навакольнага асяроддзя? Ці можна лічыць яго больш зялёным фарматам адпачынку ў параўнанні з масавым турызмам? Ці не ўсё так адназначна? Яхты гэта тое, што непасрэдна знаходзіцца ў гэтым асяроддзі. Вельмі гэта ўсё ўключана і вельмі на сябе адчувае усе змены, якія могуць быць. Тут цікава, я сапраўды лічу, што яхты гэта адзін з самых экалагічных відаў турызма і той, на які, напрыклад, змены клімата найбольш уплываюць. Таму што мы залежым ад ветроў, сезонаў, пагоды, жывёл. І вось гэта ўсё значна влияе і на планаванне гэтага бізнесу, на адпачынкі і наогул на... Думаю, што і самі яхты таксама ўплываюць на, напрыклад, там, марскую экалогію. Таму тут вельмі цесная такая сувязь атрымліваецца. І я думаю, што вось на прыкладзе яхтінга можна так праглядзець вельмі шмат сучасных тэндэнцый і ў зменах клімата, і ў падыходах, і ў выкарыстанні нейкіх устойлівых тэхналогій. Якія экалагічныя рызыкі вы лічыце найбольш значнымі? Выкарыстанне паліва, арганізацыя стаянак, уздзеянне на акваторыю, напрыклад, з боку фекальных сцёкаў, або развіццё інфраструктуры марын? Так, сапраўды гэта рэгулюецца правіламі, якія ёсць ва ўсіх яхтсменах, ва ўсіх рэгіёнаў. У кожнай краіне яны могуць быць крышачку рознымі. У Турцыі, напрыклад, гэтыя танкі, шэрыя танкі іх называюць, яны абавязковыя на ўсіх яхтах, і там таксама абавязкова пасля тыдня прыйсці на спецыяльную станцыю, іх дэзінфікаваць, усё гэта адкачаць і гэтак далей. Асноўнае правіла, якое ёсць, што можна зліваць гэтыя танкі за 2 мілі, гэта там каля 3,5 кіламетраў ад берагавой лініі, то есть у адкрытым моры, каб гэта сапраўды не ўплывала на берагавую лінію. У Адрыатыцы, напрыклад, такіх жорсткіх патрабаванняў няма, так жа сама, як і не абавязковыя гэтыя танкі. То есть тут залежыць вельмі ад краіны да краіны, але ёсць такі проста здаровы сэнс, мабыць, да, што не выкарыстоўваць іх, не зліваць, напрыклад, там на якарных стаянках, таму што вакол людзі, і ты сам жа ў гэтым моры і знаходзішся. Якія кліматычныя рызыкі ўжо сёння ўплываюць на маршруты і сезоннасць яхтавага турызму? Ці адчуваеце вы ўплыў штармоў, змянення ветравых умоў, узроўню вады або працягласці турыстычнага сезону? Уплывае вельмі моцна, змена клімата яна адчуваецца. Самае, мабыць, відавочнае гэта змена сезоннасці. У мяне, напрыклад, быў асабісты досвед, калі ў 13-м годзе быў такі вялікі пераход з Балеарскіх астравоў, з Ібіцы, і мы ішлі на Гран-Канарыю. І звычайна гэта такая сезонная міграцыя яхт, то есть паміж гэтымі двумя базамі. І мы ішлі у кастрычніку, пачатак лістапада, і ўжо ў гэты час павінны быць вецер быць такі папутны, каб мы спакойна выхадзілі, і тады са Сярэдземнага мора ідзе папутны вецер, і спакойна за тыдзень даходзілі да мэты, да Канар. А мы калі ішлі, гэтыя сезоны пачалі змяшчацца, і у нас было ўсё насуперак, у нас было з 3 тыдняў 2 тыдні ветра, які насустрэчу дуў, было вельмі
комфортна і ў Средиземцы, і потым мы таксама там злавілі досыць вялікі шторм у Атлантычным акіяне. І гэта, канешне, вось зараз уплывае на планаванне, напрыклад, сезонаў яхцінных. Таму што калі раней там у кастрычніку лістападзе пераганялі яхты і да Новага года, напрыклад, да зімняга перыяда яны там ужо былі падрыхтаваныя, то зараз гэта крышку змяшаецца. Яхты могуць не дайсці, яны могуць затрымлівацца, да, і гэта і ўплывае на кліентаў, напрыклад, якія там пераганяюць гэтыя яхты, да, таму што яны губляюць дэпазіт, губляюць квіткі, бо не могуць дайсці. Так і на уладальнікаў гэтых яхцінных кампаній, таму што ў іх парушаюцца вось гэтыя срокі, ім самім трэба недзе шукаць капітанаў. То есть гэта такая дадатная нагрузка. Плюс тое, што яшчэ вельмі ўплывае, гэта прыклад на Сейшэлскіх астравах, то было павышэнне тэмпературы мора і памёрлі амаль усе каралы, больш за 90%. І вось зараз там ёсць такія турыстычныя поінты, бачна, што гэта і для дайвера было, і для снорклінга, і гэтыя базы засталіся, то есть інфраструктура ёсць, а каралаў няма. І няма чаго глядзець, няма турыстаў, і адпаведна усе гэтыя вось кропкі, маршруты, якія былі пабудаваныя па вось гэтых цікавых мясцінах, яны ўжо сталі нецікавымі. І таму гэта вось таксама такі вось фактар можа быць, гэта больш на дайвінг уплывае, на бізнес тых людзей, якія там жывуць і гэта ўсё арганізуюць, але вось на іх смены таксама. І могуць проста выбіраць там іншыя маршруты, таму што краіна ўжо не такая прывабная. І трэцяе, што я магу адзначыць, гэта паводзіны жывёлаў, таму што вось апошнія 3 гады ў Гібралтары ёсць вельмі вялікая праблема, калі касаткі нападаюць на яхты. І ёсць ужо шмат выпадкаў, калі яны проста выламваюць перо руля, атрымліваецца прабоіна ў корпусе і яхты тонуць. І гэта такая ўжо амаль стандартная практыка, то есть яхтсмены яны спрабуюць там ісці недзе бліжэй да ўзбярэжжа, нейкімі маршрутамі, групамі ўжо, каб там адзін аднаго ратаваць, прыдумляюць, а як ім бароцца з касаткамі, да, таму што таксама там нельга нейкі там гарпун выкарыстоўваць. Тут таксама ёсць марское права, і там і наконт зброі нейкай на барту, і наконт экалагічнасці, тое, што можна і не. І пакуль не знайшлі гэтага рашэння, вось толькі вось карэктароўка маршрут. Ніхто не ведае, чаму гэта. І вось менавіта і калі праходзіць міграцыя, гэта вось у Атлантычным акіяне, бо раней гэтага не было. Ну, то есть гэта былі такія адзінкавыя вельмі паводзіны, і пакуль я не бачыла нейкіх нават гіпотэз, чаму яны так сябе паводзяць, акрамя такой помсты людзям, але ну, яхты, яны ж парусныя, яны ж пад парусам ходзяць, яны ж не забружваюць, таму так крыўдна нават. Ну, і калі мы кажам, напрыклад, там пра Адрыятыку, гэта таксама з'ява такіх прыродныя нейкія катаклізмы, якіх раней не было. Былі сезоны, і нейкі там моцны шторм заўсёды можна было нейкім чынам там прыдугадаць, да яго падрыхтавацца. А вось апошнія недзе 5 год я таксама гэта адчула, а можа раптоўна проста прылецець, напрыклад, белы шквал. Іх наогул ніколі не было ў Адрыятыцы, ці было 1-2 нейкіх вось выпадкі, і там іх вельмі цяжка прагназаваць, яны не адлюстроўваюцца ў прагнозах, і таму проста літаральна там за 5 хвілін ідзе такой валной вельмі моцны вецер, ламае, збівае, зрывае яхты з якароў, і я бачыла гэта сама 2 разы вось за апошнія некалькі год. І гэта вось для нас, напрыклад, гэта таксама стала такім дадатнай прычынай, чаму мы продалі яхту, і зараз робім гэта на арендаваных, таму што падвышаюцца вось гэтыя рызыкі. То есть для вялікага бізнеса, дзе ёсць там страховкі наладжаныя, гэта окей, а для маленькай кампаніі, дзе недзе замяніць, мы разумеем, што калі гэта здараецца, то нам трэба там 2-3 тыдні там на ремонт, трэба вяртаць грошы кліентам, і гэта ўсё адбіваецца, канешне, вось на коштах і на бізнес-планаванні. Тады як змяняецца палітыка страхавых кампаній, ці павышаюцца страхавыя выплаты ў адносінах да яхтавага турызму? Гэта ёсць сапраўды, даражэюць страхоўкі, бо, наколькі я разумею, яны кожны раз вылічваюць, да, вось колькі ў іх было кампенсацый, на якія кампенсацыі. Я думаю, што страхавыя кампаніі адны з найбольш дасведчаных па ўсіх гэтых пагрозах, таму што яны непасрэдна могуць за гэта плаціць. І для яхцінных кампаній, да, сапраўды, вось там для ўладальнікаў яхтаў становяцца больш дарагія гэтыя страхоўкі. Магчыма, некаторыя ну, вось рызыкі ўжо не страхуюцца наогул, да, то есть гэта перакладаецца на ўладальнікаў, і вось гэта таксама уплывае, і я думаю, што і на кошты аренды, да, і на кошты ўладання яхтамі таксама. Ці існуюць сёння экалагічныя патрабаванні да яхтавых праектаў, інфраструктуры або тэхналогій, якія выкарыстоўваюцца на яхтах? Наколькі яны выконваюцца на практыцы, і ці дастаткова іх для забеспячэння экалагічнай бяспекі?
Ну, калі казаць пра тэхналогіі, то яхты тут, я думаю, адзін з такіх эксперыментальных нават пляцовак, можна сказаць, для ўсіх новых тэхналогій. Таму што адно з галоўных патрабаванняў на яхце гэта аўтаномнасць, каб можна было сысці ў мора і не залежыць наогул вось ад берага. І гэта перш за ўсё топліва, і мы разумеем, што, напрыклад, парусныя яхты за год выкарыстоўваюць столькі ж паліва, колькі маторная яхта за адзін тыдзень. Вось калі параўнаць, да, то есть звычайна гэта каля 50 літраў на тыдзень, да, за вось, ну, яшчэ і на кампанію мы разумеем, там некалькі чалавек. Калі гэта там прыватная яхта, калі проста сям'я вандруе, то там яшчэ менш. У нас было там недзе каля 10 літраў вось за цэлы тыдзень, калі мы хадзілі там па Адрыатікі, там на Брыюне, і гэта было, ну, такое, мы амаль не карысталіся маторам, толькі каб там выйсці з марыны ці стаць на якар. Усё астатняе мы выкарыстоўвалі вецер, ну, вось там, ну, пойдзем мы крышку там марудні, прыйдзем на гадзіну пазней, але яно перамяшэнне гэта такое максімальна павольнае, але максімальна камфортнае перамяшэнне з кропкі А ў кропку Б. Таму тут для нас не пытанне, каб прайсці там крышку пазней. А калі мы кажам пра іншыя тэхналогіі, то гэта, напрыклад, энергія. Там ёсць акумулятары, і зноў жа выкарыстоўваюцца зараз больш сучасныя ліцій-іонныя, пераводзяцца на гэтую сістэму. Гэта выкарыстоўваюцца сонечныя панелі, і нават там зусім невялікай плошчы дастаткова для таго, каб, напрыклад, працавала лядоўня ўвесь час, каб усе там прыборы былі, і, напрыклад, там нават невялікія сонечныя панелі даюць ужо аўтаномнасць на 2-3 дні. То есть яхта заражает акумулятары, калі прыходзіць, стаіць, ну, на беразе падключаная да электрычнай сеці з берага ў марыне, а ў астатні час гэта акумулятары. І вось сапраўды сонечныя панелі, нават там зусім невялікія, там да 100 Вт, яны даюць ужо вось гэтую вялікую аўтаномнасць. А ёсць тыя, якія наогул пераходзяць, і ім наогул не трэба спажыванне берагавой электрычнасці, яны толькі вось на сонечных панелях, але гэта залежыць ад плошчы, куды іх можна размесціць. Далей гэта паровыя генератары, таксама іх ставяць, гідрагенератары, да, калі той жа вінт выкарыстоўваюцца ўжо гібридныя тэхналогіі, калі вінт з'яўляецца яшчэ такім гідрагенератарам энергіі, калі яхта ідзе пад парусамі. Ёсць наогул сучасныя зараз тэхналогіі, когда нават парус іх падкрываюць спецыяльнай плёнкай, і яны становяцца усе як сонечная панель. Я яшчэ не бачыла, там не ведаю коштаў, але я думаю, для тых, хто там кругасветкі ходзіць, да, там на нейкіх там спартовых яхтах, вялікіх вось гонках, я думаю, што там гэта ўжо выкарыстоўваецца. Плюс прыснітелі, каб рабіць воду, і гэта таксама мы разумеем, што мы не залежым, і самі гэтую пітную воду яхты прадукуюць, і гэта сапраўды вось вельмі файна, калі ёсць там, ну, ёсць і генератары, але калі дастаткова сонечных панеляў, ты разумееш, што ты наогул не адвісны ад берага і можаш вандраваць амаль бясконца. Зараз пачынаюцца яшчэ там новыя тэхналогіі электрычныя маторы. У нас, напрыклад, быў на такой на шлюпке тузік, яго называюць яхтсмены, маленькі электрычны падвісны мотор, бо бензінавыя гэта можа моя такая карма шкіперская, але вось там за там 15 год, там 18, што я хожу, успомніць, калі вось гэтыя бензінавыя моторы працавалі бездакорна, я магу успомніць там, не ведаю, пальцы на адной руцэ, бо яны ці не заводзяцца, ці настолькі цяжкія, што я іх просто сама як жанчына не магу перанесці, плюс гэта там іх туды-сюды, там вось, і вельмі часта ламаюцца. Я ўжо там нават навучылася гэтыя, свечы даставаць і іх прыграваць, каб гэта ўсё працавала, але навошта? І мы калі купілі сваю яхту, мы купілі адразу маленькі электрычны мотор, і ён у 10 разоў танней, чым бензінавы, ён вельмі лёгкі, 8-9 кілаграм, да яго трэба маленькі акумулятар, я магу гэта зрабіць сама, ён вельмі ціхі, і яго абсалютна дастаткова, акумулятара дастаткова на 1 тыдзень, каб поўнасцю вось ездзіць туды, куды трэба. Да, гэта не так шумна, не так, магчыма, там, не ведаю, драйвова і эфектна, але мы просто разумеем, што эфект другі, калі просто яхта пачынае ехаць, нібыта там яны вось ветрам яе адносяць. І вось гэтага паху няма, гэта вось там, таму я гэта, канешне, вельмі люблю, і вельмі марылі, канешне, яшчэ паставіць просто на парусную яхту электрычны мотор, але тут трэба пачакаць яшчэ вось гэта з акумулятарамі, каб падцягнуліся крышку тэхналогіі, каб гэта стала па цэне ўжо больш-менш аднолькава. Але вось мы, напрыклад, калі б мы мінялі мотор на нашай яхце, у нас там быў такі старенькі Volvo Penta, то мы ўжо думалі аб тым, каб памяняць яго і цэлую сістэму на электрычны, і гэта было б танней, чым пакупаць новы сучасны вось гэты бензінавы мотор. Ну і калі мы зноў жа кажам, чаму яхта гэта такі экалагічны від, таму што там яно арганізавана вельмі устойліва, скажам так, да, вось гэтымі з прынцыпамі адносіны да прыроды. То есть мы не выкідваем смецце. Усё смецце заўсёды сартуецца, таму што гэта лагічна, оно займае менш месца.
некія калі напрыклад длінныя пераходы, то нейкую напрыклад там арганічныя адходы можна выкідаць у мора, да, але там весь пластик скручваюцца, прэсуюцца ўсе там гэтыя фляжкі і храніцца ўсё гэта асобна. Нават там тых, хто прыязджае з яхты, яны просто кажуць, што мы настолькі прызвычаіліся рабіць гэта на яхце, што потым робім яшчэ дома усе гэтыя вось фляжкі там скручваем, прэсуем весь гэты мусар, каб ён займаў як мага менш месца. Тое ж самае з вадой, бо вады мала, прысніцелі толькі там на вялікіх катамаранах стаяць і трэба эканоміць. Таму вось гэтае, што да, мы заўсёды выключаем, калі там зубы чысцім, там эканомуем там посуд, каб там менш было. Яшчэ ставяць таксама там цікава, калі ставяць спецыяльна такі кран, помпу, якая дае салёную воду. І, напрыклад, посуд можна памыць салёнай вадой цалкам, а потым проста спаласнуць, прысніць прэсна, і гэта вось шмат, ну вось, плюс зноў жа там з усімі прадуктамі, калі там на месяц гэта ўсё вось купляецца, гэта крышку такія адносіны, што там няма нічога там лішняга, да, і ўсё выкарыстоўваецца, да, но калі нету, ну вось можна рыбак пакарміць. Ці існуюць сёння экалагічныя патрабаванні да яхтавых тэхналогій, праектаў або інфраструктуры марын? Ёсць свае ацэнкі, я думаю, на вытворчасці, ну, усіх яхт, таму што яно робіцца з сцеклапластика. Я была таксама на вырабніцтве ў Славеніі на заводзе Алан, глядзела, як яно робіцца, і там проста вось свае нормы, якія проста для ўсёй отраслі ёсць для выкарыстання гэтых матэрыялаў. А ўсё астатняе, калі мы кажам, то на яхце, напрыклад, вельмі шмат выкарыстоўваецца натуральных матэрыялаў, вельмі шмат дрэва, таму што з ім прасцей той жа цік як пакрыццё, таму што ён там не баіцца марской вады, ён сабе рэкамендуе лепш, чым там усе пластыкі. Вельмі якасныя матэрыялы павінны быць, таму што ну, жалеза яно просто там саржавее, таму там іншыя сплавы, і мы разумеем, што вельмі такі высокі ўзровень якасці павінен быць, таму што яхта аўтаномная. Калі гэта нешта зламаецца недзе ў моры, то вельмі там цяжка будзе гэта ўсё адрамантаваць. І тут зноў жа, што яхты, вось гэтая якасць, яна дазваляе яхтам жыць, скажем так, вельмі доўга. На яхце можна вось акрамя корпуса, можа там за 20 гадоў, за 30 выкарыстання змяніцца амаль усё. Да? То есть можна там нешта вось аднавіць, і гэта зноў жа такое, што гэта такі нішы патрэб, а гэта тое, што можна вось проста аднавіць, і гэта па сутнасці будзе новы прадукт. Ну і цікавыя таксама ёсць праекты па рэсайклінгу, напрыклад, з парусоў я бачыла, што шьют там нейкія сумкі, спецыяльныя яхценныя там у тым ліку, там нейкія карабіны выкарыстоўваюць, там як брэлокі. Таму вось тут ёсць гэта таксама. Рэгулююцца паводзіны яхтсменаў, калі вось яны, ну, падчас гэтых вось вандроўках на яхтах. Перш за ўсё гэта месца стаянак, асабліва калі гэта нацыянальныя паркі, каб яны якарамі не забруджвалі, ну, і не ламалі, напрыклад, каралы. Таму ёсць месцы, якія выдзяляюцца толькі для яхт, дзе песок, дзе няма вось гэтых водараслей марскіх, і зараз вось ідзе такая, ну, охрана, абарона такіх марскіх экасістэм, і таму гэта пачынае, асабліва вось у Гішпаніі, напрыклад, вельмі жорстка рэгулявацца. Ад гэтага залежыць папуляцыя рыб таксама і наогул там рыбалоўства. То есть гэта такая, вось мы бачым усе гэтыя цепочкі, да, то есть нам падаецца, ну што такога мы там кінем якорь на гэту траву, хаця на траву нельга кідаць, бо не замацуецца, да, то есть тут нават лагічна гэта ўсё, да, але мы бачым, што потым ідзе вось гэтая цепочка ўжо выходзіць на, напрыклад, там усю сістэму там рыбалоўства і там фінансаванне гэтых усіх штук. Мат ствараецца марскіх запаведнікаў адпаведных, да, дзе нельга, напрыклад, выкарыстоўваць маторы там бензінавыя, некуды як нацыянальны парк Брыюні, там наогул нельга там нават праходзіць, то есть там абавязкова трэба абыходзіць за межамі, да, каб не турбаваць, нельга там наогул нідзе стаяць на якары, таму што, ну, вось там супер за такі абароненая вось гэтая экасістэма. Вось рыбалка, канешне, там таксама забаронена, і гэта вельмі шкада, таму што там такія касякі рыб, якія вось я не бачыла больш нідзе. Ну і тут зразумела, чаму яны там, таму што іх не ловяць, але вось, напрыклад, нацыянальны парк Брыюні гэта сапраўды такое месца, дзе можна пабачыць вось гэтую прыроду, то якая яна павінна быць, якой яна была да людзей. І вось калі будзе такія зоны пашырацца, можа нам і незручна, напрыклад, што там не паўсюль можна прайсці і кінуць якар, да, але вось я разумею, навошта яно і як вось сапраўды гэтая экасістэма аднаўляецца.
Сёння мы пераканаліся, што ўстойлівае развіццё яхтавага турызму гэта значна больш, чым выкарыстанне экалагічных тэхналогій або новых тыпаў рухавікоў. Гэта комплексны падыход, які ўключае адказнае праектаванне турыстычнай інфраструктуры, выкананне экалагічных патрабаванняў, развіццё культуры беражлівай навігацыі, гатоўнасць бізнесу інвеставаць ва ўстойлівыя рашэнні і імкненне саміх турыстаў рабіць свядомы выбар. Змененне клімату ўжо сёння ўплывае на маршруты, сезоннасць, эканоміку галіны і падыходы да кіравання прыбярэжнымі тэрыторыямі. І менавіта цяпер фарміруюцца рашэнні, якія будуць вызначаць развіццё яхтавага турызму ў найбліжэйшыя дзесяцігоддзі. Дзякую ўсім, хто быў разам з намі. Калі вам спадабаўся гэты выпуск, падпісвайцеся на наш падкаст, дзеліцеся ім з калегамі і сябрамі і далучайцеся да нашых наступных размоў, прысвечаных пытанням устойлівага развіцця, экалагічнай палітыкі і зялёнай эканомікі. Да новых сустрэч!